Люди столько не живут. Шановне господарство, мы находимся у сядзібе БНФ, и сегодня тут отбывается презентация новой книжки Сергея Навумчика «93». Полная зала, как вы бачите. И самое приемное, что тут я налічила аж на 7 депутатов Верховного Совета 12-го скликання, коллегаў Сергея Навумчика. Вось мы бачим Лявона Дзейку, Голубева Валентина, Петру Садоўскага, Сергея Навумчика. Потым мы бачым Баршчэўскага, тут шмат палітыкаў, Тацяна Караткевич, Янукевич, потым Павел Севярынец, шмат літаратараў, Сергей Шапран, Борис Петрович, Сергей Ваганов, я бачу Марочкина Алексея, правоабаронцу Алеся Беляцкага, полная заля. И вось літаральна праз хвілінная гатоўнасць зараз Сергей будзе прадстаўляць сваю кніжку. Цікава, што пісаў ён свой гэты летапіс Верховнага Совета 12-го склікання у такой даволі дзіўнай паслядоўнасці. Спачатку выйшла кніжка 1991 год, потым 1995, потым чамусьці 1992, потым 94 і нарэшце 1993. Вось чаму, я думаю, зараз нам Сергей Навумчик сам распавядзе, ён тут просто на расхват цёпла вітаецца з дэпутатамі, з некаторымі, я так думаю, шмат гадоў не бачыўся, бо вельмі цёпла абдымаўся з Лявонам Дзейкам, і тут такія рэплікі былі, аж 22 гады прайшло. У зале гучаць беларускія мелодіі, атмасфера такая вельмі прыязная, але народу просто вот яблыку няма дзе упасці, сапраўды. Чамусьці вось адразу і аўтографы, хаця будзе аўтограф-сесія, я думаю, пасля. Сергей, мы вас все чакаем. Тэхнічныя моманты, падрыхтоўка, нейкія фатаграфіі. Сергей адразу падпісвае кніжкі, я бачу. Спадар Сергей, звычайна аўтограф-сесія пасля. Давайте пачынаць. Какие микрофоны? Это буду говорить, да?
навогуле скаціцца да нейкага жоўтага такога. Ты мусіш пісаць пра наше змаганне, пра то, як мы здабылі незалежнасць, як мы змагаліся ў Верховным Савеце з камуністамі, як гэта все было, як гэта все, так сказать, было цяжка, і як мы перамаглі, здабылі незалежнасць. Вот твоя асноўная мэта. І гэта было правільна, і ў наступных кніжках я гэта улічыў. Але вось такі пачатак задаволіў і вельмі задаволіў рэдактара гэтай кнігі, а ввогуле заснавальніка кніжнай серыі «Бібліятэка свабоды 20 стагоддзя» Александра Лукашука, які мне, прачытаўшы тую ж самую кніжку, сказаў: ведаеш што, ты ж все-таки пішаш не дысертацыю навуковую, докторскую там ці якую. Ты пішаш не падручнік па гісторыі, не энцыклапедыю гістарычную. Ты пішаш фактычна мемуары, описываешь падзеі і даеш свой погляд на гэтыя падзеі. А каб кніжка чыталася, натуральна, чытач мусіць быць зацікаўлены. Таму ўсё ж такі пастарайся рабіць не суха, і гэтая прапанова таксама была вельмі слушная, і я яе таксама улічыў у наступных сваіх кніжках. Словам, я думаю, што задаволіў і Зенона Станиславовича Пазняка і Александра Лукашука, а самае галоўнае, я спадзяюся, што ўсё ж такі будзе задаволены чытач, таму што, вот ведаеце, калісьці на прэзентацыі, не памятаю якой кнігі, выступаў адзін наш калега, здаецца, Александр Класковскі, падкрэсліў, што ну вот Сергей сам разумее, што ягоныя кніжкі гэта не аб'ектыўны погляд, вельмі суб'ектыўны погляд, некалькі разоў паўтарыў, што гэта вельмі суб'ектыўны погляд. Гэта суб'ектыўны погляд. Але калі Беларускі народны фронт першым вылучыў ідэю незалежнасці і суверэнітэту, то гэта абсалютны факт. Калі Станіслав Станіславович Шушкевіч зрабіў все, каб не адбыўся рэферэндум 92-го года, гэта таксама абсалютны факт. Як ацэньвалі і што адчувалі пры гэтым там Навумчык, дэпутат Колбіў, дэпутат Дзейка, тут у кожнага было суб'ектыўна. Альбо што адчуваў, можа быць, дэпутат і прэм'ер Кебіч, ці нехта іншы. Вот это вот ужо суб'ектыўны погляд. Калі мы гаворым, што з 93-го года у красавіку Верховны Савет прыняў рашэнне аб уступленні Беларусі ў сістэму калектыўнай бяспекі, гэта таксама факт. Калі мы гаворым пра тое, што апазіцыя выступала супраць, гэта таксама факт. Якія адчуванні, скажем, былі ў гэты момант у мяне ў гэтай зале, я, конечно, описываю выключна толькі свае суб'ектыўныя адчуванні. Вот тут у гэтым сэнсе гэта кніжка, безумоўна, абсалютна, і гэтыя кніжкі ўсе абсалютна суб'ектыўныя, тому што Левон Бабаршэвскі напісаў інакш, напісаў бы інакш Петро Садовскі, Вінцук Вячорка, які не быў у авальнай зале, але быў адным з лідараў фронта, таксама мог бы апісаць абсолютна свае адчуванні, зусім магчыма, яны былі іншыя, чым у Сапоўскага, ці у мяне, ці ў Голубева, і ці ў Анатолія Вярцінскага. Таму вось у гэтым плане я ўсё ж такі спадзяюся, што удалося збольшага захаваць вось гэтую галоўную гістарычную канву. А самая галоўная мэта, якую я хацеў дасягнуць,
Ну, у мяне ёсць вельмі вялікае сумненне ў тым, што Беларусь атрымала б незалежнасць. Сапраўды, вельмі важна апынуцца ў патрэбны момант, у патрэбны час, і вельмі важна, што былі пэўныя умовы, і ўнутраныя спрыяльныя, і знешнія спрыяльныя умовы, але трэба было мець палітычную волю, рашучасць і разуменне момента. Вось гэтым разуменнем момента валодаў у поўнай меры і валодае Зенон Станіславович Пазняк. Трэба было бачыць перспектыву нацыі, трэба было мець такую духовную силу, такі геній, прызнаны Европай, прызнаным светом, каб просто нічога не баяў.
забитую машинку, такія слепыя капіравальныя паперкі, рабілі па 3 закладкі і ўсю ноч друкавалі гэтыя паведамленні з заклікам ствараць групы падтрымкі Беларускага народнага фронту. Ну, недзе пад раніцу захацелася есці, честно кажучы. Высветлілася, што ў Бембеля ёсць дома толькі бутэлька гарэлкі, 3-літровый слоек гуркоў марынаваных і палову бохана хлеба. Вот это была наша вячэра альбо сніданак, таму што была ўжо 7 гадзіна раніцы. Але паведамленне мы запісалі да гарэлкі. Ну, безумоўна.